Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Владимир Здаравец. У эфіры навіны час мясцовай сёння ў выпуску. Дзякуй за прафесіяналізм і вернасць абавязку. Беларускія міліцыянеры 4 сакавіка адзначаюць прафесійнае свята. Магчымасці лячэбна-аздараўленчага і медыцынскага турызму. Супрацоўнікі турыстычнага інфармацыйнага цэнтра Маладзечанскага раёна з экскурсійнай групай наведалі рэспубліканскі санаторый Вяжуці. Вернісаж майстэрства. Прэзентацыя выстаўкі народнага аматарскага калектыву «Майстар» адбылася ў Палацы культуры. На добраўпарадкаванне населеных пунктаў Мінскай вобласці накіруюць каля 165 мільёнаў рублёў. У тым ліку на рамонт вулічна-дарожнай сеткі 60 мільёнаў. Пра гэта расказаў генеральны дырэктар дзяржаўнага аб'яднання жыллёва-камунальная гаспадарка Мінскай вобласці Юрый Кукашук. У бюджэце сталічнага рэгіёну ў бягучым годзе на капітальны рамонт жылога фонду закладзена 76,5 мільёнаў рублёў. Плануецца капітальна адрамантаваць 158 жылых дамоў агульнай плошчай амаль 280 тысяч квадратных метраў. На выкананне работ па бягучым рамонце жылля прадугледжаны бюджэтныя сродкі ў памеры больш за 20 мільёнаў рублёў. Запланавана пасадка 50 тысяч дрэў і кустоў, а таксама 3,5 мільёнаў кветак. Азнаёміцца з планамі па комплексным рамонце на бягучы год жыхары вобласці могуць на афіцыйных сайтах раённых выканаўчых камітэтаў. Нагадаем, 2025 у Беларусі аб'яўлены годам добраўпарадкавання. Беларускія міліцыянеры 4 сакавіка адзначаюць прафесійнае свята. Напярэдадні гэтай даты супрацоўнікі Маладзечанскага райаддзела ўнутраных спраў сабраліся ў Палацы культуры, дзе прайшла цырымонія ўзнагароджання тых, хто вызначыўся па выніках працы за мінулы год. Віншаванні і пажаданні поспехаў у службе міліцыянеры прымалі ад прадстаўнікоў выканаўчай улады, дэпутатаў, супрацоўнікаў сілавых ведамстваў рэгіёна. У адрас праваахоўнікаў гучалі словы падзякі за прафесіяналізм і вернасць абавязку. Неаднаразова падкрэслівалася, што дзякуючы супрацоўнікам міліцыі нашага раёна мясцовым жыхарам гарантаваная бяспека. Хочу высказать вам слова благодарности за ваш профессионализм, за ваше мужество, за то, что сотрудники Маладеченской милиции всегда с честью выполняют свой служебный долг. Сегодня я вам всем хочу пожелать более спокойных будней. Я всем вам хочу пожелать крепкого, надежного тыла. Я хочу вам всем пожелать новых успехов в непростом деле служения Отечеству. Не засталіся без увагі ветэраны органаў унутраных спраў, тыя, хто шмат гадоў добрасумленна служыў, абараняючы закон і забяспечваючы парадак. В органах внутренних дел так называемая выслуга моя составила около 25 лет. Вспоминается только хорошее, исключительно хорошее. Наверное, мне повезло, что в моей жизни больше было хороших людей, хороших руководителей, хороших подчиненных, которые мне и которым я сейчас при встрече радуемся друг другу при встрече. А это означает, что мы не делали друг другу плохого, и поэтому нам приятно видеть. За бездакорную службу і поспехі ў прафесійнай дзейнасці супрацоўнікам міліцыі ўручылі нагрудныя знакі, падзякі, ганаровыя граматы і чарговыя званні. Службу в органах внутренних дел я начал в 2014 году, когда поступил в Академию Министерства внутренних дел. Там я обучался до 2018 года, и с 2018 года прохожу службу в должности участкового инспектора милиции Радошковичского отделения милиции Маладеченского РОВД. Коллеги встретили очень тепло, каждый был готов помочь, как-то стать на правильный путь милицейской службы. Помогал в каждом деле, разобраться с каждым материалом, познакомиться с людьми, необходимыми на административном участке. То есть служба началась очень хорошо, коллеги приняли в коллектив быстро и без лишних, скажем так, слов и действий. Не жалеете, что в свое время выбрали именно эту профессию? Нет, не жалею, потому что, скажем так, всегда хотел помогать обществу, защищать наших граждан. Кожны месяц бягучага года ў Беларусі прысвячаецца аднаму з 13 відаў турызму. Люты праходзіў пад знакам лячэбна-аздараўленчага і медыцынскага. Дырэктар турыстычнага інфармацыйнага цэнтра Маладзечанскага раёна Алеся Маліноўская наведала рэспубліканскі санаторый Вяжуці з экскурсійнай групай. Гідам выступіла галоўны ўрач установы Наталья Бачковская, а дапамагалі ёй спецыялісты-калегі. У санаторыі Вяжуці папраўляюць сваё здароўе пацыенты з захворваннем апорна-рухальнага апарата і сістэмы кровазвароту. 2 гады таму тут адкрыўся новы медыцынскі цэнтр, і дзякуючы гэтай падзеі хворыя атрымліваюць новыя віды санаторна-курортнага лячэння.
В настоящее время функционирует грязелечебница, широко представлены водные процедуры, и имеются специфические физиотерапевтические процедуры, которых в настоящее время нет ни в одной из больниц и поликлиник района. Санаторий располагает возможностью принять наших пациентов на выходные дни. Существует такая услуга, как тур выходного дня, с заездом в пятницу и выездом в воскресенье. Отдыхающим предоставляется определенный спектр медицинских услуг, физиотерапевтических услуг, развлекательная программа и прекрасные условия проживания. У санаторыі створаны ўсе ўмовы для людзей з абмежаванымі магчымасцямі, але паправіць сваё здароўе тут могуць пацыенты любога ўзросту. Можна папярэдне забраніраваць сабе зручны час і аформіць лячэнне курсамі на розны перыяд з пражываннем ці без яго. У адрэстаўрыраваным жылым корпусе для паслуг гасцей сучасныя камфортныя нумары. Акрамя лячэння для ўсіх наведвальнікаў арганізуюцца цікавыя культурна-масавыя мерапрыемствы. І ва ўсе поры года тут кожны зможа выбраць сабе адпачынак актыўны ці спакойны, што каму больш па душы. А ў сакавіку турысты могуць пазнаёміцца з работай прамысловых прадпрыемстваў. В Молодечно и Молодеченском районе достаточное количество градообразующих предприятий. К ним, конечно же, относятся и наш завод «Велес», и «Молодечная мебель», и «Аквадив». И поэтому туристический информационный центр Молодеченского района в марте планирует организацию экскурсий на предприятия. Вернісаж майстэрства. Прэзентацыя выстаўкі народнага аматарскага калектыву «Майстар» адбылася ў Палацы культуры. Тэму працягне наш карэспандэнт. Удзельнікі народнага клубнага аб'яднання «Майстар» працуюць у самых розных тэхніках: роспіс па шкле, пэчворк, вырабы з лазы і скуры, кераміка і вышыўка, акварэлі і габелены. Зразумела, што любы занятак па дэкаратыўна-прыкладным мастацтве – гэта ў першую чаргу покліч душы. І, як правіла, кожная рэч на выстаўцы – гэта работа не серыйнай вытворчасці, але разам з тым вырабы выконваюць і утылітарную функцыю. Наш коллектив в этом году посвящает свою выставку интерьеру. Как женские руки, тепло и любовь, усердие и старание может оздобить интерьер, придать ему индивидуальность. К этому фактически в жизни стремится каждая женщина. Быть не похожей как внешне, так и своим домом на все, что вокруг нее окружает. Адкрыццё выстаўкі адбылося ў фармаце цікавай экскурсіі, дзе кожны з майстроў апавядаў наведвальнікам пра свой від творчасці. Як выявілася, заняцца вышыўкай ці вязаннем кручком не позна ў любым узросце. Многія з майстроў свае першыя творчыя спробы ў дзіцячым узросце змаглі рэалізаваць асэнсавана і ў поўнай меры, калі выйшлі на заслужаны адпачынак, а цяпер перадаюць сакрэты майстэрства ўнукам, суседзям і ўсім, хто хоча далучыцца да дзіўнага свету прыгажосці рукатворнай. Сейчас новое, что появилось у меня, это текстильные картины, которые там за мной находятся. Они созданы из кусочков тканей, из маленьких создаются целые шедевры. А вообще наша выставка посвящена совершенно разноплановым видам рукоделия. Любая женщина может найти здесь себе какую-то идею. И я думаю, что, может быть, примениться, и потом придут к нам в клуб со своими новыми изделиями в следующем году. После того, как я начала вышивать, жизнь моя расцвела самыми разными оттенками, яркими красками и стала насыщенной и интересной. Ну, во-первых, у меня появилось много друзей, которые тоже занимались какими-либо рукоделиями. И нас объединили общие интересы, общее увлечение. И я благодарна судьбе за то, что она меня свела с такими интересными людьми. Між іншым, леташнюю справаздачную выставу майстры прысвячалі тэме аксесуараў і сумак, выкананых у розных тэхніках да міжнароднага дня жанчын. А сёлетняя выстава таксама своеасаблівы падарунак прадстаўніцам прыгожай паловы чалавецтва. Працаваць яна будзе да 9 сакавіка ўключна. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ.
Вясна духоўная. З панядзелка 3 сакавіка ў праваслаўных веруючых распачаўся строгі вялікі пост. Даты перадвелікоднага паста змяняюцца, а вось яго працягласць застаецца нязменнай. Гэты перыяд заўсёды распачынаецца за 7 тыдняў да ўваскрэсення Хрыстова. Многія службы бываюць толькі падчас паста, таму веруючыя стараюцца іх не прапусціць. Святары нагадаюць прыхажанам, што ўсю ўвагу і сілы патрэбна больш накіраваць на малітву, пакаянне і добрыя справы. Богаслужэнні вялікага паста таксама адрозніваюцца ад звычайных царкоўных службаў і па сваёй пабудове і па настрою. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.